Вітаю, мяне завуць Олег Тимохавец, і я з Палесся. І таму я хацеў бы вам распавесці пра вужоў. Вужы ў старадаўнія часы лічыліся сакральнай істотай, і іх трымалі пад ганкам хаты. Калі вуж залазіў на стол, то яму ставілі сподачак з малаком, і ўсе яго любілі. І калі вуж паміраў, то з яго тлушчу рабілі свечкі, і лічылася, што ў час бяды, калі ў хаце вялікая бяда, запальвалі гэтую свечку, і гэтая свечка асвятляла самыя патаемныя куткі гэтай хаты. Спаўзаліся все вужы і баранілі гэтую хату ад гэтай вялікай бяды. І сярод гэтых вужоў быў кароль вужака, у якога на галаве красавала залатая карона, ён хадзіў як чалавек, падапіраючыся сваім хвастом як кійком. І лічылася, што калі ўсе паўзуны залазілі ў свае норы зімой спаць, то можна было прыйсці да караля вужакі, разаслаць перад ім белую прасціну, і ён здымаў сябе этую карону і аддаваў чалавеку. І калі чалавек апранаў этую карону, то ён бачыў усе скарбы. Таму што ўсе паўзуны, яны ведаюць, дзе все скарбы ляжаць, таму што лазаюць і запаўзаюць ва ўсе норы, ва ўсе шчыліны і ведаюць все пра тое, дзе ляжаць захаваныя грошы. Вось. У цяперашнія часы паўзуны, як істоты холаднакроўныя, і у тым ліку наш герой вуж, любіць пагрэцца пад вясновым сонейкам. Давайце не будзем чапаць іх, і яны не будуць чапаць нас, тым больш, што вуж істота абсалютна не атрутная, не шкодная, і ў адрозненне ад яго сястрыцы гадзюкі мае жоўтыя вушкі на галаве, і так яго можна адрозніць. Давайце шанаваць родную прыроду, любіць адзін аднаго, і дзякую вам за ўвагу, і жадаю вам вяснога настрою. Дзякую вам яшчэ раз і да пабачэння.